Вітанкі. Мяне завуць Алі, і я неверагодна моцна люблю зоркі. І пад неверагодна маю на ўвазе, што ў мяне ёсць з імі налепкі, бірулькі, бранзалеткі, каралі, завушніцы, навушнікі, плакаты, сцены, калі гэта лічыцца. Боже, ты паглядзіце нават на афармленне майго каналу. Паглядзіце нават на фон гэтага відэа. Damn, what is that, bro? Але нягледзячы на тое, колькі ў маім жыцці іх зараз, мне гэтага ўсё яшчэ мала. Таму, як толькі я, лістаючы Pinterest, пабачыла такую штуку, як Hanging Stars, я зразумела. Яно мне патрэбна. Гэтае відэа можна ў нейкай меры назваць туторыялам, як іх рабіць, але таксама гэта і проста маленькі влог аб тым, як я стварыла для свайго пакоя яшчэ адну прыгожую штучку. Што ж, прыемнага прагляду! Маімі матэрыяламі на гэты праект былі шэры гафраваны кардон, аловак, нажніцы, клей, пісталет і сцікі да яго, пэндзлі, фарбы, у маім выпадку акрылавыя, і гэта было памылкай, маток белых нітак для вязання, якімі б я ўсё роўна не скарысталася, двухбаковы скотч і яшчэ адзін супермоцны двухбаковы скотч, пазней зразумееце навошта. Па часе ўся праца заняла ў мяне гадзіны 2, калі не лічыць тую ноч, на якую я пакідала фарбу высушыцца. Першым, што трэба было зрабіць, гэта намаляваць шмат розных па памерах і прапорцыях зорачак на кардоне і не без пакутаў выразаць іх. Першапачаткова я планавала зрабіць іх двухбаковымі, то бок выразаць па дзве аднолькавыя зоркі, каб склейваць іх разам, але па выніку падумала і зразумела, што, па-першае, у мяне не так шмат кардону, па-другое, мне проста лянотна. Што сыграла большую ролю, думайце самі. І вось, праз 40 хвілін спробаў зразумець, навошта, а галоўнае, чаму я выбрала менавіта гафраваны кардон, а не нешта танчэйшае, накшталт проста каляровай паперы, у мяне на стале ляжалі 17 прыгожых зорачак. Паколькі я не бэжавая маці, тым больш не норміс, мне важна, каб у маім пакоі было магчыма знайсці ўсе колеры, которые чалавек пабачыць можа і не можа. Мы бежевая семья, у нас все бежевые, кроме мати. Яна ружовая. Таму мае зоркі мусілі быць каляровымі, чым я і занялася. Так, вада для пэндзля ў мяне была ў слойку ад сметаны, а замест палітры ліст А4, які я скрала з друкаркі. Прабачце, увесь бюджэт пайшоў на мерч з Канады. І не будьце як я, засцілайце сваю працоўную паверхню хоць нечым, каб пасля не аціраць ад яе фарбу. Па выніку працы ў мяне было 5 фіялетавых зорак, 4 сінія, 4 ярка і 4 светла-ружовыя. Я адклала іх аддала фарбам ноч на тое, каб высохнуць. Схема была дастаткова простая. Бярэш любую зорку, кладзеш яе пафарбаванай часткай уніз, прыкладаеш нітку, паліваеш іх клеем, зверху прыкладаеш маленькі кавалачак кардону, даеш клею застынуць і вуаля, зорка на нітцы. І так яшчэ 16 разоў запар. Ладно, драматызую. Насамрэч, яно заняло мяне менш за паўгадзіны, але як бачна па канцы гэтага ўрыўка... За ваше здароўе. Я была стомленая. Ну, вось настаў самы адказны і самы страшны, як аказалася, момант прыклейвання гэтай прыгажосці да столі. Паколькі мой пакой, у адрозненне ад мяне, вельмі высокі, мне прыйшлося вылезці са сваёй бярлогі, каб узяць лесвіцу. Ці страшна было на яе залазіць? Так, жудасна страшна. Але зразумела для сябе некалькі момантаў, которымі хачу падзяліцца. Па-першае, перад тым, як менавіта пачаць рабіць тое, дзеля чаго вы залезлі, паспрабуйце пару разоў спакойна паспускацца і пападымацца, каб хаця б крыху звыкнуцца. Па-другое, у нейкі момант за першага пункта я пачала думаць пра лесвіцу, пра... Ну, як вы ж ведаеце, напрыклад, пра поні ў фільме «Барбі» і яе сёстры ў казцы пра поні. Гэта не ты абіраеш лесвіцу, гэта лесвіца абірае цябе. Гэты канцэпт мяне смяшыў, было крыху меней страшна. І вось,
Усе зоркі былі на столе. Так, праца заняла ў мяне час, сілы і нервы, але нават нягледзячы на гэта, я была б гатовая прайсці нават праз апошнюю частку яшчэ раз дзеля гэтай прыгажосці. І я прайшла. 4 з 5 адваліліся праз пару дзён і прыйшлося прыклейваць іх зноў на мацнейшы скотч. Але нават так, гэта быў цікавы досвед. Я рада, што змагла падзяліцца ім з вамі. Нагадваю пра існаванне свайго цудоўнага ТГК, куды я кідаю спасылкі на відэа, як толькі яны выходзяць, выкладаю мемы і іншыя апцыянальныя прыкольчыкі. Дзякую за прагляд. З вамі была Алі, у якой трэмар. Да сустрэчы!